У лесе, дзе быў забіты Юрка Моніч, у гэтым раёне ён скончыў сваё земное жыццё, абраў жыццё вечнае, жыццё за Беларусь, як мы бачым, на 34 годзе амаль як Хрыстос, ён скончыў свой зямны шлях. Это наш выбітны змагар, его лёс еще шмат чакае даследчыкаў, его жыццё выбітнае настаўніка. Мы бачым, што наши настаўнікі, наши будзіцелі былі ў 20 стагоддзі беларускага духа, беларускай нацыі. Якуб Колас, Юрка Моніч. Янка Купала. Словом, Янка Купала, хто словом, хто вось як Юрка паказаў прыклад узброенага змагання, бо час быў такі, што трэба было бараніць і трэба было закласці нашчадкам, каб жыла бацькаўшчына. Юрка гэту чашу сполна нам дал наш прыклад. Здесь каты его обклали были двойным колом. Первое коло было ў некалькі сот метров, другое там полторы. И калі ён был, шмат пуль садзілі, ён выползал. И сканаў уже, калі был шмат паранены, его потом нашли тело и возили по навакольных вёсках. Сбито было полтвара яго. И комсомольцы били, показывали, что бандита забили, как запалохаць вось мясцовае насельніцтва. Его по всему наваколю провезли. Потым звезлі ў Барысаў і, мабыць, мы не ведаем, дзе мам, бо беларускіх героев мы не ведаем. Кажуць, што на барысаўскіх батарэях. Мабыць, так. Там стаял таксама Ефрасіннеўскі крыж, как і ў Жаберышчах амаль. Ну, невядомыя, як кажуць, мы ведаем, хто такія невядомыя спілавалі гэтыя крыжы. Што гэта є злачынства, бо памяць дазволена ўшаноўваць па ўсім змагарам. Ну, беларусам, на жаль, сёння не дазваляюць як сапраўды адзначыць. Дзякуй, што тэлебачанне ОНТ знялі фільм «Беларускі Робін Гуд» па Юрке Монічу, дзе больш-менш, ну, нейтральна паўставіліся па нашаму выбітнаму герою. Я магу яшчэ дадаць, Давайте. бываючы на Украіне, я магу сказаць, што украінцы ведаюць, хто такі Юрка Моніч. Ведаюць, хто такі Юрка Моніч, конечно, не 100%, як і беларусы, але героя нашага таксама яны ўшаноўваюць і з вялікай павагай ставяцца. Таму я не здарма вот сёння і праспяваў яшчэ эту песню, не толькі таму, што Юрка Моніч быў кіраўніком, адным з кіраўнікоў слуцкага збройнага чыну. Я магу сказаць, што гэтую песню вельмі любяць і украінцы, і украінскія байцы. І сёння мы аддаем павагу змагару Юрку Монішу, які змагаўся не проста, будзем казаць, з бальшавізмам, а з расійскім, з маскоўскім бальшавізмам. Тое, што цяпер на першым рубяжы, на першым рубяжы ўсё ж таки, ось, знаходзяцца дзе украінскія героі, якіх мы таксама заўсёды паважаем і заўсёды згадваем на нашых урачыстасцях. Ось, ну, ось што я хацеў дадаць да гэтага. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве!